што мне хвалюе, пра што мне хацелася б выказацца. І вот з гэтага пытання ўжо пачынаецца карціна. Чаму паступіла на графіку? Я заўсёды вельмі любіла свабоду. Я заўсёды сябе пазіцыянірую як жанчыну-мастачку. І мой бацька, памятаю, мне сказаў, што «Марта, табе падабаецца маляваць дзяўчын? Дык малюй дзяўчын, чым твая праблема?» Я працую ўвогуле незалежна ад натхнення. Я, напэўна, все ж таки належу да тых мастакоў, якія не могуць сказаць, што яны всё сваё дзяцінства правялі з алоўкам в руках. Я нарадзілася ў сям'і вядомага мастацтвазнаўцы і мастака Віктора Фёдоровича Шматова. І гэта было для мяне неяк вельмі звычайна, што людзі малююць. Не здавалася нечым такім нейкім цудам там, і чымсьці незвычайным. То есть малююць, напэўна, все. Ну і я час ад часу таксама малявала. Але ў мяне было і шмат іншых захапленняў у дзяцінстве. У тым ліку я там любіла, напрыклад, чытаць вельмі любіла. Любіла вельмі пісаць сама. Магла там заняцца рознымі там, напрыклад, кніжку сама клеіць, сама там нейкія ілюстрацыі, сама тэксты ствараць. Бо бацькі былі вельмі занятыя, яны былі аспірантамі, калі я нарадзілася. І яны, все маё дзяцінства, я памятаю, што яны займаліся навукай. І памятаю, што ўжо гасне святло ў кватэры, ноч наступае, мне трэба класціся спаць, а маці, напрыклад, піша там дзесьці на кухні дысертацыю. Матуля масквічка, расіянка з цудоўнай расійскай мовай. Бацька не проста беларус. І не проста мастацтвазнаўца, і не проста гісторык мастацтва. Гэта апантанны у мастацтве чалавек. Такі самаахвяраваны ў кожным выпадку. Такі прыклад. Маленькая Марта, не ведаю, можа, гадоў ей 5. І Віктар, бацька, і Матуля, і я, і шмат нашых мастакоў, мастацтвазнаўцаў адпачываем у доме мастакоў у Каровіна. І там толькі што пэндзлі павысыхаюць, хто іх узяў, а большасці і не бралі. Віктар Шматов пасля сніданку. Ён першы на сніданак і першы са сніданка. І першы прыбег на бераг. І што вы думаеце, ён робіць? Ён зарываецца ў песок. Бярэ ў бібліятэцы вось такі воз літаратуры, ось такіх фаліантаў. Адзін не ўтрымаеш у руках, а ён набярэ і ляжыць. Пасля ўжо там 8 класа моя задача галоўная была сысці са школы в подростковом узросте. То есть я не хотела заставаться в школе, не хотела вступать в комсомол и хотела больше нейкай свободы. Мне здавалася, што недзе там за межамі гэтай школы яна ёсць. І планы мне былі абсолютно непрадуманыя такія. Стала разглядаць іншыя варыянты. Ну и, конечно, тут лежала на паверхні мастацкая вучэльня. І я кажу, што я не была падрыхтаваная. Бацька, калі я агучыла, што я пайду, значыць, раз не туды, то я іду ў мастацкую вучэльню. Тут ён адразу узрадаваўся. Гэты план яго задавольніў, і ён заняўся маёй падрыхтоўкай, экспрэс-падрыхтоўкай. Там за некалькі месяцаў я ўжо выкладчыкі былі, ён сам выкладаў мне, падцягвалі там малюнак, жывапіс, кампазіцыю. І ўрэшце рэшт я паступіла ў мастацкую вучэльню. І недзе так, як вы кажаце, свядома, это можа на 3-м курсе толькі, таму што нават і першыя 2 курсы я яшчэ не ўспрымала як нейкі сур'ёзны занятак, што я там буду мастаком-афарміцелем, што гэта там мой лёс і все. Не было такога. Толькі недзе там на 3-м курсе я нарэшце зразумела, што ўвогуле я ўжо абрала прафесію і трэба неяк паглыбляцца, і я не збіраюся спыняцца на мастацкай вучэльні. А гэта значыць акадэмія і выбар, і падрыхтоўка, і трэба, як кажуць, адносіцца да гэтага сур'ёзна. І вось тады я ўжо пачала свядома рыхтавацца, больш увагі дзеляць, скажем, малюнку. Калі я ўжо усвядоміла сябе
як будущая мастачка, да, то мне была конкретна задача не быць ні ў якім разе падобнай на бацьку. І гэта было маёй нават матывацыяй вельмі сур'ёзнай да ўласнага развіцця. Ну, бацька ўсё ж такі гэта была вельмі моцная фігура. І такое супрацьстаянне, яно лагічнае, што калі ты хочаш быць асобнай адзінкай, а не копіяй бледнай, то, значит, ты павінны шукаць сябе. Марта ўсё рабіла наадварот. Яна прыйшла ў мастацтва адразу са сваім поглядам, са сваёй думкай, са сваёй рукой, іншай зусім. Калі Віктор быў такі стрыманы ў колеры, такі колер блізкі да нашага такога шэрага беларускага каларыту, Марта, адкуль яна ўзялася такая? Адчыненыя, адкрытыя колеры, плямы. Мы ніколі не сустрэнем у жыцці, не сустрэлі, не сустрэнем тых, каго можам убачыць на яе палотнах. Таму што гэта не тыя людзі, якія ходзяць побач, а гэта яе думкі, адзнакі, эмоцыі, характарыстыкі, нейкіх людзей. Я вучылася ввогуле на графіцы. І там яшчэ падчас спецыялізацыі я абірала каляровую гравюру. То бок мяне цікавіў колер. І мяне гэта натхняла, я любіла, калі мы дайшлі да гравюры, я на той момант гэта здавалася мне, што гэта маё. А чаму паступіла на графіку? Вельмі простае было меркаванне. Я заўсёды вельмі любіла свабоду. Так была выхавана, і не ведаю, адкуль у мяне гэтая якасць, но любы ціск і у тым ліку сістэмны, гэта для мяне было драматычна дастаткова. І я шукала тую нішу, дзе я магу быць больш вольнай. І калі я паступала, я разумела, што на жывапісу в асноўным на той момант яшчэ былі там тэмы такія, заказныя, што ли, такія партызанскія, скажем, ваенныя, там збор урожаю і іншых там дасягненняў сацыялізму, што для мяне яно было такое чужое. Я гэтага не разумела, не хацела гэтым займацца. А, скажем, графіка, яна открывала магчымасці як мінімум дакрануцца да кнігі. Я помню ее дипломный проект. Это было несколько больших линогравюр, цветных. И вот то, что я вижу сейчас, то, что Марта делает на холсте, это последовательное такое развитие этих графических работ. Потому что, может быть, появляется какая-то нюансность в цвете, потому что это все-таки живопись. Появляется какая-то градация там, границ, еще чего-то. Но вот это вот деление холста, деление плоскости на цветовые какие-то пятна, это уже сложилось у нее еще в академии. Першыя мои карціны былі ввогуле не падобныя на то, што я зараз пішу. Это былі такія сюрреалістычныя карціны. І, напэўна, гэта было лагічна, такі анархізм, таму што павінна было прайсці гэты працэс унутраны зруйнавання ўсяго таго, чаму цябе вучылі, да? І, значит, каб гэта перайшло ў пошук чагосьці новага. І так даволі хутка я пачала гэта паказваць, асяроддзе спрыяла, выставы праводзіліся, і так гадоў, напэўна, першыя, можа, 7, не ведаю, я знаходзілася ў гэтых пошуках. А потым паступова, то есть рысы сюрреалізму, яны засталіся са мной назаўсёды. Але канкрэтна ад гэтага накірунку я стала адыходзіць, і ўсё больш у мяне так інтуітыўна, напэўна, проступалі жаночыя вобразы ў маім жывапісу. І я яшчэ нават па пачатку неяк імкнулася ад гэтага адысці, таму што баялася, што я, можа быць, буду аднастайнай, там трэба нешта неяк шырэй тэматыку там браць. І мой бацька, памятаю, мне сказаў, што «Марта, табе падабаецца маляваць дзяўчын?
Дык малюй дзяўчын, чым твоя праблема? Ну, рэшце рэшт, я зразумела сябе саму, зразумела, што мне цікавіць гэтая тэма, нейкая жанчыны ў гэтым свеце, яе выбару, гармоніі, ці дысгармоніі гэтага шляху нейкі выбраў праз крызісы, што ў нашым жыцці адбываецца увесь час. І такім чынам я знайшла сваю тэму. І займалася ёй, напэўна, прыкладна в 2006, напэўна, яна ўжо так больш-менш выкрысталізавалася. І, гадоў, напэўна, 9 так я строга вела гэтую серію. Я яе зараз называю метафоры святла. У яе зусім не жаночая жывапіс. Вельмі паэтычная пры гэтым. І ведаеце, гэта паэтыка такая не ландшафтная, не замілаванне там кветачкай, дрэвам. Не, гэта перажыванне жанчыны, пераасэнсаванне свету жанчынай. Вось гэта не жаночая жывапіс, не жаночы жывапіс. Паэтычны і паэзія таксама не жаночая. Я заўсёды сябе пазіцыянірую як жанчыну-мастачку. Многім гэта не падабаецца, нехта не разумее. Ты ведаеце, адкуль, можа, ад псіхалогіі ідзе, што ні ў якім разе нельга, мастацтва бесполае і нічым не адрозніваецца і гэтак далей. Мне здаецца, што ў самім гэтым пратэсце ёсць нейкі такі момант все ж таки гістарычнай памяці, таму што жанчына-мастачка ў мастацтве, яна фактычна не так даўно адваявала сваё месца пад сонцам. Мне такой пратэста ніколі не было. Я кажу, што я сябе пазіцыянірую як жанчына-мастачка. І, значыць, и тому не треба забывать, что весь этот час я была еще и мамой. Ее интерес очень продолжительный к теме такого сюрреализма, он как раз-таки тоже показывает о том, что она исследует границы этой эмансипации, в том числе и своей собственной. Потому что, не думая о своих границах, своей собственной эмансипации, ты никогда не можешь выстроить вообще в целом свою субъектность в искусстве. Я брала интервью у женщины, которая достаточно хорошо зарабатывает. И как-то после этого мы с ней стали общаться. И у нее есть дочка, 5 лет дочке. И как-то, Наташа мне говорит: слушай, а посоветуй какой-нибудь книжки о женщинах в искусстве. Я начинаю советовать, есть там сказки юных бунтарок, еще что-то. Она мне говорит: нет, белорусские. Я говорю: к сожалению, в Беларуси нет таких продуктов. И она сидит напротив меня и говорит: так давай сделаем. Я бы никогда не сделала эту книжку без Марты, в том смысле, что мало того, что она первая, кто сделала разворот и выбрала Полуту Бодунову, опять же, Полута Бодунова – это очень, такая непростая фигура для белорусской истории. Мало кто знает об этой женщине, тем не менее, именно ее подпись стоит на статуте независимости БНР. Была эта идея, она уже давно соспевала, что хотелось провести выставу женщин-мастачек. И я ходила с этой идеей, некоторые девчата, наши мастачки, вспоминают, что я тогда одной подойду до другой, что треба было провести. Але все повинно дойти до своей, так сказать, кропки кипения. И она не здарилась, и треба, значит, браться и проводить. Да. И решті я потелефонувала своим знайомым мастачкам, які мне подобались, з якими лёсы так ці інакш зводзіў. І все далі лёгка згоду. І такім чынам мы арганізаваліся і правялі 2 праекты, я лічу, цудоўных і вельмі важных і для других. Я кажу зараз пра сябе, то для мяне асабіста гэта было вельмі важна. Гэта прайшлі праекты Клара і Роза і Чысціня і гігіену. Великий организатор, Николин Шоколад, она такая смучалася, такая тихая была у житті. Вось я их прорвала. Клара и Роза надумали выставу, такая смешная, такая остроумная, такая, ведаеце што, такі кавалак гісторыі тут выявіўся. І яна ўвесь час нешта ладзіць, яно досыць такое арыгінальнае.
и концептуальная. Идея ей приходит всегда очень абсолютно нестандартная. Даже удивительная. И потом, как она пишет проект, как она все это раскладывает по своим полочкам, по своим коробочкам, как она требует со всех художников такой же отдачи, как она сама. Но у нас, конечно, не у всех это получается, потому что Марта такой абсолютно фанатичный художник. И все было разложено по плану. Марта спрашивала каждую неделю, что сделано, что не сделано. Потом где-то за месяц до проекта пришла в мастерскую и говорит: а где все? Я говорю: Марта, будет. Будет, во-первых, еще там 2 недели до выставки и 2 недели на подумать. Марта была страшно расстроена, наверное, неделю со мной не разговаривала, так очень серьезным. Второй проект был у нас «Чистота и гигиена». Марта его тоже генерировала. И уже даже под влиянием Марты все так очень серьезно отнеслись, все ходили на эти обсуждения. Она мягко, но настойчиво, в общем-то, двигает художников туда, вот, где она считает, как бы это нужно двигаться. И она очень серьезно готовится ко всем своим проектам, она читает, она очень как бы изучает материал, и в этом смысле на нее всегда можно положиться. То есть вот она сделает и за себя, еще и за меня сделает, и еще за 3 художников она делает все. І нават ад выставы да выставы ўжо назіраўся нейкі рост вот для мяне асабіста, таму што калі на Клары Розы я там рабіла яшчэ асобныя карціны, вот, і адзін діптых зрабіла, а так 2 карціны былі такі паасобку. Ну, я паглядзела на гэта і зразумела, што в прынцыпе, трэба працаваць серіяй, чаго я ніколі не рабіла. Вот гэтая серія метафоры святла, якую я кажу, яна спантанная, яна не задумалася як серія. Просто я працавала недзе з падобнымі тэмамі, і яна вот спантанна склалася, як я лічу, в нейкую серію. А тут уже свядома. Вот, на, скажем, проекте «Чысціня і гігіены», то я уже ставила мэту для себе стварыць серію. Тым больш, што мы рабілі в нацыянальным гэтым цэнтры сучаснага мастацтва, а там сама такая арганізацыя прасторы, такая асобнае памяшканне. І кожнай з нас, а нас было 11 мастачак уже на той момант, дасталася асобная зала. Ось. Ну і зразумела, што гэта павінны быў нейкі быць цэльны праект. Так вот, я кажу, хоць я навучылася так думаць проектам. Мы раіліся з мастачкамі, там, вот я асабліва люблю раіцца. Не все такія, да, а я люблю. Мне гэта дапамагае. Ось. І значыць, было мне некалькі варыянтаў, я там і так, і сяк, і, дарэчы, рэшце-рэшт я вярнулася да першага. А першы гэта быў вот «Людзі нараджаюцца чыстымі». Ось. Гэта быў праект, прысвечаны людзям без пэўнага месца жыхарства. Вось. Чамусьці я подумала, што цікава было б дакрануцца да самого чистого периода в их жыцці. Она как бы сделала видимых наличие этих людей, которые на самом деле не видно, но через что? Через их воспоминания о детстве. Потому что у каждого человека есть некие, не знаю, там, свои чистые воспоминания, да, с которыми он живет. И вообще то, что ну, я знаю очень мало художников и художниц, которые, в принципе, как социологи, ходят в поле. И я пошла вот в место там ежа замест бомбаў, где раздают ежу таким людям. Ну, у меня же были на той момент эскизы. То есть эта гипотеза была не только, скажем, там, да, в голове, а она уже была выявлена в якости эскизов. И я пошла шукаць, значыць, вобразы, таму што гэта павінны былі быць канкрэтныя людзі. Вось. І я іх знайшла, і я іх фатаграфавала, вось, каб потым напісаць партрэты. А сама ідэя была менавіта такі, яна заснаваная, можа, на фотах з дзяцінства, якія ёсць в архіве вот кожнага з майго пакалення, напрыклад. Там недзе ўзімку з саначкамі, там нейкія лужы на караблікі, там ззаду хрущёвкі, вот там Сочи, Крым, вот это вот. Я их, значит, знайшла гэтых сваіх герояў и стала распытваць пра іх дзяцінства. Я их не пыталася, як яны сталі там, як іх лёс закінуў в такі стан цяжкі, і все это было відавочна, што яны, значыць, такія нешчаслівыя іх лёс, да? Але, значыць, якое было дзяцінства? Яны мне распавядалі, я все это запісала. І вот потым на выставе ішоў гук.
яны расказвалі пра гэтыя свае ўспаміны, дзеліліся ўспамінамі са свайго дзяцінства. І версія моя цалкам яна знайшла сваё пацверджанне. Сапраўды дзяцінства нас было, значыць, ва ўсіх аднолькавае. Яна такая милая, простая, адчыненая людзям, такая шчырая, так яна і ў мастацтве шчырая. Але ой, давай пішам 10 на 10 там уме, у розуме. І вось гэтыя прытчы, гэтыя міфы, і гэта аналітычны жывапіс, аналітычнае мастацтва. Я працую ввогуле незалежна ад натхнення, стараюся працаваць. Я прыходжу, і калі ў мне, скажем, гэты дзень не такі натхнёны, то я ўсё роўна пачынаю нешта рабіць. Праблема не пачаць, а праблема ўжо спыніцца і пайсці там нейкія іншыя рэчы рабіць. І для таго, каб гэтая карціна нарадзілася, я павінна, па-першае, убачыць яе нейк агульную, што я хочу передаць, якая моя задача ўвогуле сфармуляваць для сябе больш-менш ясна. Вот. Потым, магчыма, адчуць вот этот стан, які я б хацела, каб карціна выклікала ў гледача і што я хочу яе вкласці. Ну а потым, паколькі я все ж таки в фігуратыўным жанре працую, да, то у меня ідзе там збор матэрыялаў, скажем, інфармацыі. Да і ввогуле, щоб, скажем, стан гэта не такі лінейны працэс, ён не лінейны. Тут трэба, бывае, што табе чагосьці не хапае знутры. І ты, значит, павінен нешта пачытаць, паглядзець, проста падумаць. І вот такія моманты, да, мой сын любіць надо мной падтрымліваць, значит, і казаць, што ты ж нічога не робіш. А я кажу, что я гэта нічога не раблю. Я працую над собой. Мне кажется, что на работе уделяется так много времени, что вот на что-то другое, кроме семьи. Семья для нее тоже очень важна, конечно же. Тем более сейчас у нее родилась внучка. Она целиком работе отдается. То есть отдыхать она даже не умеет. Идея народить картину некую, это, я кажу, не проблема. Ты ходишь, ты находишь эту идею, ты ее, значит, ажыццяўляеш. Форма таксама. Форма могла быць розная. Мне хацелася нешта паспрабаваць іншае, может быть, больш дынамічнае. І я спрабавала. І таму мне зараз запасілася калекцыя, яны ў даволі розных стылях, в залежнасці ад ідэі карціны мае. Але, значит, таксама я нармальна правяла гэты творчы перыяд пошукаў. І ў пэўны момант зразумела, што трэба неяк гэта все сістэматызаваць. І якая тэма все ж таки хвалюе мяне найбольш, і што б мне хацелася сказаць. І это яно само неяк прыйшло, таму што адна карціна чаплялася за іншую, і это узнікла тэма палётаў, якая, мне здаецца, вельмі вялікі патэнцыял сябе утрымлівае, таму што нават у птушак стратэгія палётаў вельмі розныя. А для чалавека зараз куды ідзе чалавецтва? Я не сумняваюся, што нехта мае адказ на гэтае пытанне. Чым займаемся мы ў гэтай мітусні штодзённа. І пачуцця палёту часам вельмі не хапае. У яе палёт адразу быў. Імкнення кудысьці туды ўверх, кудысьці туды ў нябёсы, кудысьці туды, куды не сядзеш и не поедешь. У нее такое свое совершенно определенное мнение обо всем. Это, наверное, очень привлекает к ней, как она раскладывает свои работы. Потому что в каждой работе у нее не просто цветовая композиция, это целая философия, это история людей, которые там находятся. Что, как, почему, что они делают, что это влечет за собой. То есть в каждой работе может быть написана аннотация, наверное, листах на 10. И ее мыслительный процесс, мне кажется, так завораживает. Этот год конкретно у нас будет проходить, значит, у наступным кастрычніку жаночы чэмпіянат свету па шахматах. І я буду рабіць персанальную выставу, прысвечаную менавіта шахматнай тэме пад гэтую падзею.
Таму моя задача зараз, я, дарэчы, в шахматы не гуляю, і таму я хочу фактычна, калі не стаць там гросмейстерам, то хаця б, значит, трошки вникнуць в гэтую тэму. Вось, па-першае, а па-другое, ну, правда, мяне што, это пытанне было асноўным. Но мне сказалі, што шахматістаў не цікавіць нейкія канкрэтныя шахматныя камбінацыі. Шахматыстам, як і ўсім нармальным людзям, трэба натхненне. Вот это чорна-белая, вот эта барацьба, і яна як бы шмат сэнсаў утрымлівае, звязаных з жыццём. Ну, а я думаю, што я ў стане на гэтую тэму нешта даць.